яны? Так хочется урок почать. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Одна кветочка докладна, Наня. О, кветочка, вучень Тёма. Будем починать урок. Так, а де ж наш вучень Топа? Чому він спазняється? Напишите ему за увагу у дённику. Не, треба розібратися, де наш вучень Топа. Може, я пойду пошукаю его? Ні, давай трошечки ще почекаємо. Але коли з'явиться, ми послухаємо його причину. Ага, ось. Привітання. Топа, ти спізнився навіть на вечірній урок. О, я зовсім не хотів у вашу школу йти. О, а чому гэта? А мне не хочется у звичайную школу ходить. Ой. Топа, ти чого? Чому у тебе такий настрой? Ага, може, Топочка, тебе яка-нибудь муха укусила? Ага, отчепись от меня. Никакая муха меня не кусала. Вот диво. Так чому ж у тебе такий дренний настрой? А давайте придумаем новую школу. Гэта як? А може, школу, у якої адзнак не буде? Хіба такое може бути? Не-не-не-не, отзнаки нехай будут. Ага. Только не треба их у журнал и дневник записывать. А гэта як? В самой лепшей школе отзнаки повинны быть ядомые. А якого знаку, по-твоєму, повинні бути школьні ознаки? Ну, тут вариантов быть не может. Усе отзнаки повинны быть солодкими. Ага, а ось такая адзнака. Подойдя? По смаку подойдет, а вот по колькости. А самая высокая отзнака – это десяточка. Ай, зразумеў. І яна павінна выглядаць вось так. О, вот это тое, что треба. Так, давайте сюда. Не. Спачатку адкажыце урок. Я цудоўна падрыхтаваны. Адкажу на любое пытанне і атрымаю салодкую адзнаку. Не, поважанный наставник добродей. Спочатку у мяне пытайтеся. Так, задаю пытанне для ўсіх. Сядайце роўненька, слухайце уважліва і паспрабуйце знайсці правільны адказ. Почакайте. Ну гэта зноў як у звычайнай школе атрымліваецца. Топа, што менавіта ты маеш на увазе? А тое, што трэба садзіцца роўненька, слухаць уважліва. Ой, а што ты прапануеш, Топачка? А я не хочу сядзець роўненька. Ой, Скажи яшчэ, што ты хочаш ляжаць. Не скажу. Я хочу ў школе ляжаць і цікавы урок слухаць. ой, Давай яшчэ. Трымай! Калі ты такі упарты, гэта будзе твоя парта. Ой, добренька. Ось такая школа мне вельмі падабаецца. Цяпер я магу слухаць наставніка. не вельмі мне звыкла бачыць, як вучні ляжаць. А вы, наставник, и сами подушечку возьмите. Тады мне толькі застаецца урок спеваў правесці. Давайте такі урок і прывядзем. Ой. На такім падушкавым уроку хочацца толькі калыханку і спяваць. Ой. А давайте клыханку и заспяваем. Вялікую гару цукеры атрымаем. А што, давайте. Настаўнік добрадзей пачынае, а вы працягвайце. 3-4. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні дзень, сонны дзень, адпаўзаю Стоп. Так справа не пойдзе. Урок толькі пачынаецца, а вы ўжо засынаеце? Ой, прабачце. Мы хотенька калыханочку даспяваем. Баю-бай. Эй, вачаняты закрыў. Ой,
Ды што гэта з імі? Але десяточку цукерок мы заслужили. І адразу перапынак. Вось дык вучні настаўніку парады даюць. Дык гэта ж цудоўна. Урок, які падабаецца дзецям. А на занятках можна і цукеркамі ласавацца, і спяваць, і нават трошкі паспаць. Толькі настаўніку гэта не вельмі падабаецца, таму ад вашых салодкіх дзесятачак я трошкі адыму. Не, мы і так не дамаўляліся. З-за таго, што мы амаль што заснулі на вашым уроку. Просто трэба было больш весялейшую песню згадаць. Не-не, сябры, увечары на вясёлыя песні трэба забывацца і настройвацца на спакойны лад. А як жа заняткі? Школа адмяняецца. Мае любыя дзетачкі-кветачкі. Сёння мы павучыліся ў вашай школе, а заўтра я прапаную павучыцца ў маёй. Лічу, заняткі вам таксама ў ёй спадабаюцца. Дзядулька, давайте зараз вашу занятку правядзём. Толькі цукеркі за правільныя адказы давайте пакінем. Добра? Не, зараз час позні, паспеем толькі мультфільм паглядзець, а заўтра калыханачную школу адкрыем для вас і для ўсіх нашых гледачоў. Ну тады давайте глядзець цікавую казку. Ага. Мультфільм. Ну вось, а зараз збіраем цацкі, мыем тварыкі і кладземся спаць. Мы хутенька. Ага. Побегли глядзець самыя салодкія сны. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.